Работаем, Катя, работаем. Акцепт вообще группа моей молодости. Я их слушал, когда учился в школе. И мне просто очень интересно поприсутствовать на этом мероприятии и посмотреть, как это будет вживую. Почему я пришел на УДА? Потому что 14 лет назад я укололся группой «Акцепт» и до сих пор колюсь под названием Уда Дершнайдер. Вот и все. Примерно с 7 класса я слушал группу «Акцепт», тогда еще не было группы «Уда». У меня была длинная метровая линейка, я бегал с ней по квартире и делал вид, что я играю на гитаре. Вот с тех пор я вот до сих пор делаю вид, что я играю на гитаре. Наверное, это один из самых выдающихся вокалов в хэви-метале, ну и вообще в роке, наверное. То есть, ну, величина, в общем-то, довольно высокого плана. Пониже тебя, как я поняла. Люди думаюць паўсюль аднолькава, у Беларусі ці ў іншай краіне. Мы бачым вялікі натоўп аматараў нашай музыкі на кожным канцэрце. Гэта не ўпершыню для нас. Але, напрыклад, у Іспаніі у нас былі канцэрты ў залах на 800 ці 2000 чалавек. І сённяшняе скопішча фэнаў у параўнанні з Іспаніяй было, канешне, большым. Па-сапраўднаму антываенным альбомам была праца «Акцепт. Руская рулетка». Калі ж казаць пра песні гурта «Уда», то гэта больш песні пра людзей, пра іх праблемы, якія адбываюцца і заўсёды знаходзяцца ў чалавека. І калі пачаўся канцэрт, фэны «Уда» здолелі атрымаць асалоду не толькі ад новых песень Деркшнайдера, але і ад класікі «Акцепт». Хаця, зрэшты, большасць наведвальнікаў усё ж такі прыйшла паслухаць яшчэ той «Акцепт». Нягледзячы на ўсё гэта, асалода была поўнай, натуральна, для фэнаў «Уда», сярод якіх былі заўважаны амаль усе прадстаўнікі беларускага экстрэмальнага бамонду. Не было толькі Ангуса з «Торнада», хаця, можа, сярод 3000 фэнаў мы яго проста не заўважылі. Але не гэта галоўнае. Важна, што ў нашай з намёкам на музычную цывілізацыю краіне клас-клуб здолеў наладзіць падобнае цывілізаванае шоу. Музыкі прадэманстравалі высокі ўзровень музычнага і шоу-майстэрства, які вы яшчэ пабачыце, а арганізатары пэўны ўзровень тактоўнасці і ўзаемапаразумення. Вы ведаеце, па еўрапейскіх стандартах здымаць на зорных канцэртах можна толькі першыя 3 песні, а мы падчас 4-й здымалі вас, даражэнькіх, за што і былі пакараныя. Касету з адзнятым матэрыялам у нас адразу ж адабралі. Але пасля канцэрта ўсё ж вернулі, за што асабісты дзякуй Геннадзю Шульману. Так што, самі бачыце, арганізацыя была на еўрапейскім узроўні, але з беларускай ментальнасцю. Вось і ўсё пра канцэрт. А цяпер атрымлівайце асалоду ад голаса «Уда». 3-я песня канцэрта. Citizen!
23 лютага, мабыць, у якасці святочнага падарунка да Дня абаронцаў Айчыны, на сцэну палаца спорту выйшаў легендарны металіст у камуфляжных штанах Уда Диркшнайдер. Яго імя вядома на нашых шыротах не менш, чым імя куклы Барбі ці Арнольда Шварценеггера, але ў вузкіх колах. А калі адкінуць у бок усе жартачкі, трэба адзначыць, што некалі лідары амаль забароненых мастацка-палітычнымі камісіямі замежных металічных гуртоў былі сапраўднымі культавымі фігурамі для нашай нефармальнай моладзі ў 80-е гады. Гэта адлюстравалася ў тым, што ў 1999 годзе на канцэрт былога гарлапана з гурта «Эксепт» сабралася вельмі разнастайная публіка. Ад сталых і маладых металхедаў да бізнесоўцаў з дзецьмі і сотавымі тэлефонамі. Магчымасць паслухаць жыўцом песні гуртоў «Эксепт» і Уда Диркшнайдер аркестра прываблівала публіку не толькі таму, што было да болю прыемна ўбачыць і пачуць тых, чыёй прысутнасці мы былі пазбаўлены дзякуючы так званай жалезнай заслоне, але яшчэ і таму, што... Yeah, but I think a lot of young bands Некалі ў металічнай музыцы было шмат арыгінальных вакалістаў, такіх як Роб Хелфорд з Judas Priest ці Бон Скотт з AC/DC. Зараз існуе шмат гуртоў, якія граюць добрую музыку, але аналагаў тым музыкантаў, пра якіх казаў вышэй, я не бачу. I don't see a vocalist like this. Сюжэт, прысвечаны выступленню Уда ў Мінску, вы ўбачыце ў наступным выпуску, а пакуль падарунак для тых, хто ў сілу абставінаў не трапіў на гэты канцэрт.